Сюди сховаюся, а потім як вискочу. А ось тобі, ще. Ой, ура! Я перемог. Я перемог злосного цмока. Перейшов на новий узровень. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Топа. Ах, салют. Топа. Ой, Яночка, не перешкоджай, коли ласка. Не бачиш, я гуляю. Котенька закінчує свою гульню. Колиханка почалася. О, не зауважив. Ой, загулявся. Пробачте, сябри. Усім добрий вечір і до побачення. Топа, куди гэта ти собрався на ночь глядячи? Ти нікуди не собрався. Я просто буду гулять. А ви займайтеся своїми справами. Топа, що за поводины? Так робить непригожо. Що непригожа? Гулять на комп'ютері, коли сябри собралися. Ой, ведаешь что, Яночка? Я менавіта за сябру за целый день погулять не поспел. Ой, при тым, что зараз каникулы. Ти зараз про що, Топа? Розтлумач. Коли ласка, я зраницы поснедал и собрался на компьютере погулять. Як раптом до мяне прийшов Буслик. Ну, прийшов. И попросил, каб я з ним на вулиці у бадмінтон погулял. Малы недзе прочитал, что гэта гульня вельмі корыстная, для зроку. Між іншим, Буслик тобі правду сказав, Топа. Коли ти сочиш за валанчиком, який літає туди-сюди, вочі тренуються. Так що від гульні у бадмінтон з Бусликом одна користь. Ну, щиро кажучи, я і погуляв з задовольненням. Але комп'ютер мяне чакав. Ну, дочакався ж. А вось і не здогадалася. Я толькі присів, як до мяне прийшла Рися. І так само попросила їй допомогти? Менавіта. У Рисі хутка спаборніцтва і пабегу на кароткія дыстанцыі. Вось яна і паклікала мяне на трэніроўку. Бегать на выперадкі? О, не. Рыся попросила ўключаць ёй секундомер. І ти допомог сяброўцы? Уяві сабе, дапамог. О, Цэлую гадзіну падлічваў яе вынікі. ну, яшчэ і свежым паветрам дыхаў. Таксама корисний заняток. Уяўляеш, Янка, у Рысі кароткія дыстанцыі атрымліваліся, ну, не вельмі. І я даў ёй некалькі карысных парад. І вынікі значна палепшыліся. Молодчина, Топа. Лічы, што пабыў трэнерам для Рысі. Цяпер яна дакладна пераможа. Рыся так і сказала. Яна была мне так удзячна. А гэта, оказывается, прыемна. Ну вось, Топа, а ты скардзішся. Але моя гульня на камп'ютары не скранулася з месца. Што? І пасля Рысі хтосьці звярнуўся да цябе з просьбай? Уяві сабе, патэлефанаваў Сімыч. А яму ты чым дапамог? У іх сёння быў адказны футбольны матч паміж камандамі суседніх двароў. І ў камандзе Цімыча хлопчык захварэў. Ого, ты замяніў гульца? Замяніў. І між іншым даў пас Цімычу, і ён забіў гол. Топа, ганаруся табой. Мяне так віншавала ўся каманда, з поля на руках неслі. Ой, як прыемна. Ой, прыемна, не паспрачаешся. Але ўсё ж хацеў на камп'ютары пагуляць. Топа, камп'ютер пачакае. А я не хачу, каб ён яшчэ чакаў. Ні хвіліны. І так, столькі часу страціў дарэмна, пакуль вам усё пераказваў.
Так что все, я гуляю. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Ай, салют, Маша. Добрый вечер. Цікаві справи. Час колиханки, а топа за комп'ютером. Ой, Маша, лепш не звертайся до нашого мішки. А то ён зараз як розлубиться. З чого гэта? Я тобі зараз усё розтлумачу. Нахилися, коли ласка. А ну, стоп. Так справа не пойдзе. Що здарилося, топа? Гульня зависла? Ці узровень складаны? Ды пры чым тут узровень? Дзяўчынкі, так несумленна. Что несумленно? Шаптацца, калі я побач з вами у пакойчыку сяджу. Але ти ж сам сказав, не перешкоджать тобі. Ты ж гулял. Ну, гуляў. А Яна мне ўсё про твой сённяшні дзень рассказала. Тому мы тебе больше не турбуем, Топа. Гуляй спокойно. Пачакайце. Маша, ты даведалася, што я сёння нікому не адмовіў у дапамозе. І не хочаш сказаць мне, які я малайчына? Топа, ты вядома малайчына, толькі гульня для цябе, напэўна, важнейшая за маю пахвалу. А вось і не. Я не разумею. Чаму? Але гульня мяне зараз не радуе. Мне хочацца з вами паразмаўляць, дзяўчынкі. Что ж гэта з тобой адбываецца, Топа? Што? Не ведаю. А, можа я захварэў? Да ўсё з табой у парадку, топачка. Проста сёння ты зразумеў, што камп'ютарныя гульні, нават самыя цікавыя, не могуць параўнацца з гульнямі з сябрамі. Бо компьютер, Топочка, тебе не похвалить и в складанной ситуации не допоможет. А сябры ўсё гэта могуць і пагаварыць, і даць параду, і проста развесяліць, калі табе сумна. Оказывается, усё так просто. Атрымліваецца, камп'ютар увогуле не патрэбен. Вядома, патрэбен. Калі на вуліцы дрэннае надвор'е ці ўсе твае сябры занятыя, можна і ў камп'ютар пагуляць. Але летом сядзець за камп'ютарам, калі можна зрабіць столькі ўсяго цікавага, не вельмі разумна. Дзяўчынкі, я ўсё зразумеў. Так, закрываем камп'ютар. Ой, О, всё. Маша, хвалі мяне. Я малайчына? Малайчына, безумоўна. Бачыш, і дзеткі цябе таксама хваляць. Дякуй, сябры. І вы не адставайце ад мяне. Бадмінтон, футбол, просто бег на выперадкі. Цудоўныя летнія заняткі. так за лето вы можете стать больш здаровымі і дужымі. Малайцы, сябры мае. Бачыце, які цудоўны вечар у нас атрымаўся без камп'ютара. Карысны і вясёлы. А каб яшчэ весялей стала, прапаную ў кампаніі сяброў паглядзець вячэрнюю казку. Добрая прапанова. Глядзім. А зараз час чысціць зубкі ды мыць тварыкі. І адпраўляцца глядзець цікавыя сны. Каб заўтра з раніцы зноў гуляць і весяліцца. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахавалі
Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.